Городне для мяне ніколі не пачыналася і, напэўна, ніколі не скончыцца. Городне – гэта як частка цябе, прычым, напэўна, самае важнае. Рука, нага, то есть тое, без чаго ты проста не уяўляеш сабе жыцця, без чаго ты не можаш жыць. І у яе няма пачатку, у яе няма канца, ні прасторавага, ні нават часавага. Калі гаварыць як пра дзейнасць гісторыка, то это все пачыналася значна, конечно, пазней, чым там дзіцячая некая свядомасць. Таму што у 95-м годзе пачаўся ліцэй з краязнаўчай лабараторыі. І тады было вельмі шмат усяго звязанага з гісторыяй горада, вывучэннем, там, даследаваннямі некімі першымі. Потым прыйшоў 2005 год, калі пачалася такая моцная хваля так званай рэканструкцыі, праблемаў з ёй звязаных. Цягам апошніх 4-5 гадоў Гродно ператварылася ў адзін з найбольш вывучаных гарадоў Беларусі. З'явілася столькі літаратуры па Гродні. Праўда, она вся неафіцыйная, она вся недзяржаўная, она вся не выдадзеная ў Гродні, як правіла, што парадаксальна. Але гэта і гарадзенская бібліятэка, і выданне Архэ, і гарадзенскі палімпсест, і маса навуковых артыкулаў, як бы. Гэта асаблівая форма сублімацыі, у тым ліку і для мяне таксама, это безумоўна. Таму што мы, на жаль, вельмі мала, або нічога нават, або вельмі мала, штосьці ўдаецца, змаглі змяніць у плане грамадскай актыўнасці і змяніць у рэчаіснасці. Вельмі мала мы змаглі змяніць. Гэта зноў жа не наша віна, абсалютна. Я сябе ў гэтым не абвінавачваю. Таму што я ведаю, што ў іншых умовах маглі б існаваць моцныя грамадскія арганізацыі, которые займаліся бы аховай спадчыны. І на іншы ўзровень пастаўлена было бы заканадаўства аб ахове спадчыны. Іншы быў бы падыход да гэтых рэчаў. І я думаю, што сітуацыя была б намнога лепшай. Але это сістэмная работа, это работа для грамадскай арганізацыі, як мінімум. А калі ты адзін, калі такіх людзей 3-4, 2, то ты просто разумееш, што гэтая работа твая як песок скрозь пальцы ідзе. Ты яе робіш, а заўсёды ўзнікае нешта, што ты не паспяваеш зрабіць. Унеслі ў спіс спадчыны старую кафлярню, а пра тое, што не ў спісе не знаходзіцца капліца на могілках фарных, нават і не здагадваліся. А цяпер аказалася, што старую капліцу сярэдзіны 19 стагоддзя дарабляюць некую апсіду, унутр магілы ўнутры аказваюцца помнікі старыя, таксама проста нонсенс нейкі. Спінаблокаў там лепяць. Баранілі каложу, а гэта капліца другая па старажытнасці праваслаўная царква ўвогуле ў Гродно пасля этой капліцы, пасля каложы. Прынамсі, калі ты пішаш кніжку гістарычную, то ты гэты аб'ект у гісторыю захоўваеш. Ён, прынамсі, застаецца такім, якім ён быў, такім, якім ён пачынаўся і гэтак далей. Ты хаця б нейкі адрэзак часу фіксуеш. Да апошняга моманту не хацелася верыць у тое, што мы і наша пакаленне будзе часткай такога ж самага кола, праз якое прайшлі папярэднія пакаленні. Калі ты малады, то табе здаецца, што з табой нарэшце все зменіцца, што это коло будзе разомкнута, это коло будзе разарванае, што все-таки будзе нейкі новы якасны крок адбывацца. Можа, оно так і адбываецца насамрэч, можа быць, оно так і адбываецца. Але ты ж сам змяняешься, ты дараслееш, ты разумееш, што жыццё, оно не такое ўжо бясконцае насамрэч. Калі Бог дасць яшчэ папрацаваць нейкі час, то все-таки яшчэ вельмі много. Мы зробім яшчэ вельмі много гарадзенскіх таямніц, мы адкрыем і аддадзім. Не гледзячы ні на якія перашкоды, тому што, на жаль, сёння больш перашкодаў, чым спрыяння і падтрымкі. Але будзем рухацца наперад. Нават ва ўмовах, не ведаю. Я, напрыклад, вельмі добра уяўляю сябе, я ўжо так казаў, дворнікам, который меце вуліцу і займаецца гісторыяй. Нават у такім варыянце. Я да гэтага, в прынцыпе, гатовы.